Чарговае відэа ад працоўных мігрантаў з Узбекістану. Вялікі прысуд для былога памочніка Лукашэнкі. Зняцце санкцыяў з беларускіх гандбалістаў і футбольны трэйлер у Атланце. Пра гэтыя ды іншыя падзеі чацвярга 16 ліпеня распавяду ў найбліжэйшыя хвіліны. Сага пра прыгоды дэсанту узбекскіх гастарбайтараў у Беларусі працягваецца. Пасля розгаласу відэароліку аб, мякка кажучы, несупадзенні абяцаных заробкаў і умоваў працы рэальным, яго аўтар апублікаваў іншы запіс, дзе выказвае задаволенне працаўладкаваннем, а мінулыя відэа просіць выдаліць і не распаўсюджваць. Ассаляму алейкум, паважаныя грамадзяне. Калі ласка, хутчэй выдаліце гэтае відэа. Не ведаю, вы маглі няправільна яго зразумець. Відэа было знятае ў першы дзень, калі мы толькі прыехалі на новую працу. Цяпер праца ўжо іншая. Цяпер яны забяспечваюць нас працаю, даюць працоўныя месцы. У сваім відэа мужчына распавядае, што цяпер грамадзянам Узбекістану прапанавалі працу з заробкам $700, а да таго ж бясплатнае жыллё і харчаванне. Нагадаю, павелічэнне працоўнай міграцыі з Узбекістану ў Беларусь нядаўна анансаваў Лукашенка пасля сустрэчы з прэзідэнтам гэтай сярэднеазіяцкай краіны. Праз некалькі дзён дэсант з прыкладна 250 гастарбайтараў ужо высадзіўся ў Віцебскай вобласці. Аднак, пабачыўшы памер прапанаванага заробку і ўмовы працы, госці нашай краіны былі непрыемна ўражаныя і прапанавалі узбекскаму агенцтву працы вярнуць іх дадому. Кропка ў гучнай гэтак званай малочнай справе. Былы міністр сельскай гаспадаркі і памочнік Лукашэнкі Ігор Брыло, а таксама экс-кіраўнік холдынгу «Бабушкіна крынка» Геннадзь Скітаў атрымалі свае прысуды. Як паведамляе наша Ніва, працэс распачаўся летась у верасні і скончыўся 3 месяцы таму. Брыло, які актыўна супрацоўнічаў са следствам, атрымаў 12 гадоў пазбаўлення волі. Скітаву, які даваць паказанні адмовіўся, пашанцавала яшчэ менш. Суд пакараў яго 15 гадамі за кратамі. Карупцыйная схема, якую выкрылі напрыканцы 2023 года, працавала даволі проста. На дзяржаўным прадпрыемстве штучна стваралі затаваранасць складоў, пасля чаго якасную прадукцыю паводле заніжаных цэнаў аддавалі фірмам-пасярэднікам. Малако везлі ў Расею, прадавалі паводле рынкавага кошту, а завоблачную розніцу дзялілі паміж сабою. Разам з галоўнымі фігурантамі на лаву падсудных селі яшчэ больш за 10 чалавек. Ад сваякоў кіраўніцтва і топ-менеджменту да дырэктараў абласных канцэрнаў. Пагоняй са стральбою адзначылася начное дзяжурства для аднаго з экіпажаў дзяржаўтаінспекцыі ў Пінскім раёне. Міліцыянты зрэагавалі на паведамленне аб скрадзеным аўтамабілі «Опель». Убачыўшы гэтае аўта паблізу вёскі Купяцічы, работнікі ДАІ паспрабавалі спыніць яго, аднак кіроўца паспрабаваў уцячы. Водитель автомобиля «Опель» принять право остановиться. В противном случае будем использовать оружие. Згоннікам аказаўся 30гадовы мясцовы жыхар. Мужчына ніколі не меў правоў на кіраванне аўтам, да таго ж быў моцна п'яны, каля 1,3 праміле. Цяпер супраць яго распачалі крымінальную справу за ўгон і склалі дадатково 5 адміністрацыйных пратаколаў. У Чэрыкаўскім раёне бацька праз неасцярожнасць адсек сякеру і 2 пальцы 13гадовай дзяўчынцы. Пра трагічны інцыдэнт у вёсцы Сакалоўка апавялі ў прэс-службе следчага камітэту. Паводле інфармацыі следчых, школьніца дапамагала бацьку з рубкаю дроваў. Яна ўсталёўвала на калодку чарговае палена, але тое пахіснулася, і дзяўчынка інстынктыўна паспрабавала яго прытрымаць. У гэты момант мужчына якраз апусціў сякеру. Удар прыйшоўся па кісці дзяўчыны. Пацярпелую даставілі ў больніцу. На месцы працавала следчая група. У ведамстве нагадваюць пра важнасць прытрымлівацца правілаў бяспекі пры правядзенні падобных працаў. Дзецям варта давяраць толькі бяспечныя заданні, не дапускаць іхнага перабывання ў радыусе замаху ці працы небяспечнага інструмента і не пакідаць сякеры, косы і электрапрыборы без нагляду. У Жодзіне на праспекце Міру адбылося надзвычайнае здарэнне. У адным з мясцовых інтэрнатаў успыхнуў пажар. Сігнал трывогі паступіў на пульты ратавальнікаў пасля таго, як у 9павярховіку спрацавала пажарная аўтаматыка. Дзякуючы аператыўнасці брыгады ў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў трагедыі ўдалося пазбегнуць. Ратавальнікі вывелі з небяспечнай зоны 3 чалавек і неадкладна перадалі іх медыкам. Яшчэ 30 жыхароў інтэрнату экстрана эвакуявалі. Агулам на тушэнне агню задзейнічалі 7 адзінак спецыяльнай тэхнікі. Дакладнай прычыны і абставіны пажару цяпер высвятляюць спецыялісты. Вялікае і доўгачаканае свята ў сям'і заснавальнікаў легендарнага беларускага фэнтэзі-фолк гурта «Ірдарат». 12 ліпеня у Надзеі і Владзіміра Калачоў нарадзіўся сын, пра што музыкі паведамілі ў сацсетках.
Шчаслівыя бацькі ўжо падзяліліся першым здымкам хлопчыка і далі яму па-сапраўднаму казачнае імя Ян Ірдарат. Самыя музыкі жартам называюць першынца маленькім цмокам, які прыйшоў у гэты свет, каб зрабіць яго лепшым. Падзея цалкам тлумачыць творчую паўзу ў працу калектыву. Вясной пасля выпуску альбому і маштабнага еўрапейскага туру музыкі папярэдзілі прыхільнікаў. Ірдарат бярэ адпачынак як мінімум да 2027 года, каб цалкам прысвяціць сябе бацькоўству. Сапраўдны футбольны трылер падарыў заўзятарам другі паўфінал чэмпіянату свету па футболе. У ім бескампрамісная барацьба на кожным лапіку поля і драматычная развязка. Зборная Аргентыны вырывала перамогу ў Ангеліі з лікам 2-1 і прабілася ў фінал. Першы тайм прайшоў без забітых мячоў, але з вялікай колькасцю фолаў амерыканскаму рэферы даводзілася літаральна разнімаць гульцоў. Сапраўдная гарачыня пачалася пасля перапынку. На 55-й хвіліне англічане адкрылі лік дзякуючы голу Энтані Гордана. Адразу пасля гэтага тры львы пастанавілі ўтрымаць перавагу і сышлі ў глухую абарону, што і зрабілася іхнай фатальнай памылкаю. Шалёная канцоўка сустрэчы ператварылася ў чарговы бенефіс Ліёнеля Мессі. 39-гадовы капітан аргентынцаў узяў гульню на сябе і зрабіў 2 асісты. Галы Энса Фернандэса і Ляўтаро Мартінеса Буэнос-Айрэс адзначаў цягам усёй ночы. Такім чынам мундыяль выходзіць на фініш. Ужо найбліжэйшую суботу Англія і Францыя высветляць, каму дастануцца бронзавыя медалі. А ў нядзелю на стадыёне MetLife у Нью-Джерсі ў барацьбе за тытул чэмпіёна свету сыдуцца Іспанія і Аргентына. Стартавы свісток прагучыць о 22-й гадзіне. Працягнем пра спорт. Міжнародная федэрацыя гандболу цалкам зняла забарону на ўдзел беларускіх і расійскіх прадстаўнікоў у сваіх турнірах. Цяпер да афіцыйных спаборніцтваў і падзеяў пад эгідай арганізацыі дапускаюцца не толькі спартоўцы, але і суддзі, лектары, а таксама эксперты. Гэты крок зроблены ўслед за свежымі рэкамендацыямі Міжнароднага алімпійскага камітэту. Вяртанне каманд ішло паэтапна. У сакавіку юнацкім зборным дазволілі гуляць у таварыскіх турнірах пры ўмове падпісання дэкларацыі аб адсутнасці сувязяў з вайсковымі і сілавымі структурамі. А ў траўні з'явілася магчымасць атрымання спецыяльных запрашэнняў на чэмпіянат свету сярод дзяўчат да 16 гадоў. Ніякіх дадатковых абмежаванняў для допуску не будзе. Патрабуецца толькі строгае выкананне антыдопінгавых правілаў. Пры гэтым арганізацыі прызнаюць, што для поўнага вяртання можа спатрэбіцца пераходны перыяд. На трасе М6 Менск-Горадня заўважылі вельмі незвычайных пасажыраў. Дзікія, тарпанападобныя коні з Налібоцкай пушчы знайшлі спосаб уратавацца ад летняй спёкі. Яны проста акупавалі аўтобусны прыпынак каля вёскі Даўбені. Відэа таго, як дзікая прырода асвойвае чалавечую інфраструктуру, без каментара. Совсем офигели. Дикие кони. Дзякую, што глядзіце нас. Калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце гэтае відэа лайкам і каментаром. Аператыўна сачыць за развіццём падзеяў зручна на сайце Белсату і ў нашых соцсетках. А пра галоўныя падзеі дня распавядуць мае калегі о 19 гадзіне у эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з намі.